У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие, мы собрались сегодня у костёля, каб развітацца з нашей сестрой Станиславой. Ее смерть наполнила болем ваше сердце. Мы все выказываем вам шчырае спачуванне, хочам быць з вами у цяжкую для вас хвіліну. Верым, што смерць – гэта пачатак новага, лепшага жыцця, а наше развітанне з памерлымі часовае. Верым, што сустрэнемся са Станіславай зноў у доме Айца Нябеснага. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Великая вина, тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, утихомя нам и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за грех до Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемагутный, милосердный Боже, Твой Сын доброхвотно помер за нас на крыже, а на третий день воскрес. Дай ласкаво Твоей слузе Станиславе удел у Яго пераможным з мертвых паўстанні, які з Тобой живе и валадарыць у еднасці Духа Святого, Бог праз усе веки вечныя. Амен. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, мы ведаем, что коли земный дом нашего жилья развалится, то от Бога маем жилье, нерукотворный вечный дом у небесах. Маючи упевненість у кожній хвилині, ведаем, что коли живем у теле, мы далеко от Пана, бо поступаем мы поводле веры, а не для прилику. Однак, маючи упевненість, мы больше хочем покинуть тело и поселиться у Пану. Тому стараемся подобаться Ему, чи то будучи з Ним, чи то далеко от Його. Бо все мы повинны з'явиться перед троном Христа, каб кожний атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе, добрае ці благое. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Пан мое святло и мое спавление, Пан мое святло и мое спавление, Пан мое светло и мое спавление, кого ж мне бояться, Пана хова життя моего, кого ж мне полохаться, Пан мое святло и
твару. Пан моё святло и моё зволение. Веру, что бачу добрыню Пана у краине живых. Сподівайся на Пана, будь мужний, нехай умацується серце твоє, сподівайся на Пана. Пан моє святло і моє звоління. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Щасливые померлые, якія помирають у Пану, нехай супокояться яны ад своїх прац, бо справи їхнія йдуть за імі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав у адказ: «Прославляю Тебе, Ойче, Пан неба і землі, що Ти сховав гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля, усё перададзена мне айцом маім, і ніхто не ведае сына апроч айца, і айца ніхто не ведае апроч сына і таго, каму сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душ вашых, бо ярмо маё любае і цяжар мой лёгкі». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте на хвилинку. Мы собрались у костёля на святую імшу, каб развітацца з памерлай Станіславай, якая была блізкай нашаму сэрцу. Для сваёй сям'і памерлая была жонкай, маці, сястрой, бабуляй. Для сваіх сяброў яна была калегай, сяброўкай, суседкай, парафіянкай. Якімі падносінамі мы не былі б з памерлай, Бог адарыў кожнага з нас вялікай дабрынёю праз яе. Святая імша, Еўхарыстыя, гэта слова азначае літаральна падзяку. Няхай гэтая Еўхарыстыя, у якой мы удзельнічаем, будзе нашай падзякай Богу за жыццё памерлай Станіславы, за кожны момант, які мы раздзялілі разам, за час, які мы правялі разам, за кожны момант, які вы ўспамінаеце з цеплынёю, дзякуючы памерлай. Давайце падзякуем Богу за кожнае добрае слово, якое яна сказала, за кожную усмешку, якую нам падарыла, за тую адвагу, з якой змагалася падчас цяжкай хваробы. Можна задаць пытанне, як я магу дзякаваць Богу, калі цяпер адчуваю боль і смутак з-за страты блізкага чалавека? За што магу дзякаваць Богу, калі напаўняе мяне смутак, боль і роспач з-за адсутнасці таго, хто заўсёды быў побач? Са шматлікіх і разнастайных катэхетычных заняткаў, казанняў, рэлігійных кніг мы, верагодна, захавалі ў сваёй свядомасці пасланні пра праўды веры,
якія нам гавораць, што нас чакае вечнае жыццё, што смерцю нічога яшчэ не заканчваецца, пра тое, што душа несмяротная, што пасля смерці нас чакае вечнае жыццё, новы і, спадзяёмся, лепшы свет. Аднак, калі мы сутыкаемся са смерцю блізкага чалавека, калі мы адчуваем блізкасць смерці, калі адчуваем яе непазбежнасць і універсальнасць, бо ўрэшце рэшт кожны з нас рана ці позна павінен будзе развітацца з гэтым светам, то ўсведамленне пра тое, што душа несмяротная, можа адыходзіць на другі план. Мы забываем пра ўсё гэта, таму што смутак стаў сёння нашым лёсам, таму што ў глыбіні душы мы адчуваем боль і шкадаванне, а наш позірк на свет зацямняецца слязьмі, якія наварочваюцца на вочы. Ці справядліва гэта, што Бог кліча да сябе блізкіх нашаму сэрцу? Чаму, хоць я і ведаю пра вечнае жыццё, сёння я напоўнены болем і смуткам? Так шмат людзей у гэтай або падобных сітуацыях задавалі такія ж пытанні, на якія пакуль што складана знайсці адказ. Але мы маем поўнае права смуткаваць, адчуваць боль і смутак. Мы маем поўнае права плакаць. Цяжка не сумаваць і не плакаць, калі памірае хтосьці, каго мы любілі. Гэтыя слёзы, гэты смутак з аднаго боку сведчаць пра тое, наколькі мы моцна любім памерлага, сведчаць пра тое, што яго лёс быў і застаецца нам неабыякавым. З іншага боку, гэтыя слёзы, магчыма, з'яўляюцца знакам таго, што мы не змаглі цалкам выказаць пачуцці, якія адчувалі да памерлай Станіславы. Але роспач, у адрозненне ад смутку, гэта апошняе, што патрэбна хрысціяніну падчас пахавання. У нас ёсць надзея, што Станіслава, якая сапраўды памерла, цяпер стаіць перад міласэрным Хрыстом, які кажа ёй: «Увайдзі ў радасць валадарства майго». Гэтая надзея няхай будзе ў кожным з нас. Незалежна ад таго, якія эмоцыі мы перажываем зараз, альбо колькі безнадзейнасці мы цяпер адчуваем, у нас ёсць гэтая вялікая надзея. Вашая надзея можа быць неяк прыглушана моцнымі эмоцыямі, якімі вы перажываеце. Але сёння дазвольце вашай надзеі на сустрэчу з памерлай Станіславай абудзіцца. Выпусціце гэтую надзею, дазвольце ёй расці ў вашым жыцці і пранікаць ва ўсе яго сферы. Амен. Удзячныя Богу за ласкі, якімі Ён надарыў памерлую Станіславу, на працягу яе зямнога жыцця, просім аб вечнай узнагародзе для яе, аб суцяшэнні для блізкіх з прычыны яе адыходу да вечнасці. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў свету ў васкрасенні Хрыста і сведчыў аб яго перамозе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлую Станіславу, каб пасля цярпення зямнога жыцця Бог адарыў яе радасцю вечнага пребывання ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых нашых бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб заказанае нам дабро Бог адарыў іх вечнай узнагародай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу супольнасць, каб мы памяталі, што нашае зямное жыццё з'яўляецца вандроўкай да вечнасці. Цябе просім. Божа Ойча міласэрнасці, выслухай нашыя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе, і адары слугу Твою Станіславу радасцю вечнага жыцця. Праз Хрыста, Пана нашага. Ламай Твой хлеб життя, Збавитель нам, як Ти ламав колись Твоим сябрам, что из них
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и усяму костелу святому. Усемогутный милосердный Боже, просим Тебе за Твою померлую слугу Станиславу, якую Ты дарыў новым жыццём у сакраменце хросту. У гэтай ахвяры абмы яе ад грахоў крывёю Христа і прабач ёй усе правіны ў Твоёй милосердной любові праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Ён адзін прыняў смерць, каб нас усіх выбавіць ад смерці вечнай, і сам аддаў сваё жыццё на крыжы, каб усе мы маглі жыць з Табою навекі. Таму разам з хорам анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит во имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Jesуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Jesуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу, бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шакаем Твоего прыстя ухвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узгрань просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юсафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Андрэем, Баболем і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястоўную дапамогу.
Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою всіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Тваю Станіславу, якую Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ёй, якая стала праз хрост падобнаю у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Калі Христус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і нашае смяротнае цела прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, калі вытраш усе слёзы з вачэй нашых, бо ўбачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, які Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца праз Хрыста нашага Пана, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди валадарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Маранку Божий, який береш на себе грахи свету, смилуйся над нами. Маранку Божий, який береш на себе грахи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось паранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету.
благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Я хлеб жывы, які зышоў з неба, кажа Пан. Хто будзе спажываць гэты хлеб, жыць будзе вечна. І хлеб, які я дам, гэта цела маё, якое я ахвярую за жыццё свету. Аллилуйя. прославляю з верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для мяне. Тебе мое сердце покорается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, толькі словы веры тут спраўджаюцца. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа пылная. Узкость Твоя укрытой на крыжи была, тут зичала вечность, то ена Твоя. Як злочинец на крыжи с верой вызнаю, что Ты Бог и человек, збав душу мою. Як домашня раны не доследую, знаю, однак Тебе, Тебе верую. Дай все более верить и надеяться, что любовь моя к Тебе хай же взмоцнится. Молимся. Милосердный Отче, мы приняли сакрамент Твоего единородного Сына, який за нас помер на крыже и воскрес у славе. Покорно Тебе просим, как Твоя слуга Станислава, очищенная пасхальной ахвярой, стала удельницей хвалы будущего воскресения, праз Христа Пана нашего. Виконуючи згодно з християнським звичаєм обов'язок поховання тіла, з вірою просим Бога, для якого все живе, каб тіло нашої сестри, Ён воскресив у своїй моці і долучив її душу до святих і вірних. Нехай буде милосердний до яе на суде, каб яна, откупленная от смерти, вызволенная от провинов и пояднанная зайцом, увайшла на гостину спрадвечного Володара и отрымала вечную радость у супольности святых. Прибудь
Будьте с неба на молитвы голос, сбавленные усе святые Бога. Сойдите с ясных облаков анёлы, с множеством святых спяшите на спотканье. Няхай душу твою анёлы примут, знесут тя земли в небес вышини, а спел сбавленных да поможет стать ей перед обличием Бога наивысшего. Няхай тебе притулить Христос Бавца, покликал Йону володарства неба, и на спотканье у небесным доме нас устрач выдели тостива Мати. Няхай душу твою анёлы примут, знесут тя земли в небес вышини, а спел сбавленных да поможет стать ей перед обличием Бога наивысшего. Хвалебный Христе, Ты наш Откупитель, светло одиное, что не погаснет. Будь для души ты вечным отпочинком, дозволю бачить величь Твоей славы. Няхай душу твою анёлы примут, знесут тя землю в небес вышини, а спел сбавленных да поможет стать ей перед обличием Бога наивысшего. Пан з вами. И с духом Твоим. Няхай вас благословить и стераже, заховает усялякого зла Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Уладарка неба. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ты есть мати, с мертвых повстал згодно
Громкий, он такой, не такой, да. Это ж не сразу, тебе ж надо сначала упражнение. Это очень сложно. Дыхание изменилось было мое здесь. Мне надо сразу понять. Видишь? Посмотри там, где ты была. Он там лежал минуты, вон пани изменилось было, там лежал. Или я сюда положила. Которая Жаночка. Ну там же ж было. Тут нету. Тут нету. Ну как нету? Было там, лежало. Ну, видишь, я положила. Тут же ж положила. Ну там можно положить. Да я пока сяду. Она сказала вот так играть. Она сказала играть вот так вот. Ну вот, смотри. Ты сначала ногами это типа си бемоль, ля, ми, а ми ты тоже играешь? Да. Соль. Си, ля, ми, си, соль. Ну, я только тихо пока поделала вот это вот. Мне вот так Так а ты сделала. вот в этой поделай. Нет, вот сверху. так просто сделала.